Дзень добры, панове! Вёска Лапеніца, а знаходзіцца гэтая вёска ў Ваўкавыскім раёне Гродзенскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну, а адкуль такая назва, панове, Лапеніца? Ну, думает слово лапка, лапик. Ну, значит, тут были болоты, лясы, вось. А посеред гэтых болот и лесов было такое место чистенькое, такая лапка, чистое место. Ну, вось на гэтым месте люди поселились и назвали его Лапка, Лапеніца. Ну, так что, панове, заглянем у гэтую лапку. Той чароўны танец адзінай у свеце быў як сонца ў небе ночы. Ты толькі маёю была ўвесь вечар, і ўсе, хто гэта бачыў, усміхаліся ўслед. Хей, раптам запалалі вакол пажарам мае пачуцці, маё каханне. І толькі цябе скрозь агонь гарачы мне хочацца прынесці шчасліваю дамой. Хей! Orchestrina nella balera, festa grande questa sera, anche la Rosina si è fatta bella e tutti l'hanno capito che ama solo me. Hey! Fra la gente allegra spensierata, la balera si è incendiata e si incende pure l'amore mio, e in mezzo a tanta gente mi stringe forte il cuore. Hey! У 1492 годзе, паважаны, адбылася сусветная падзея. Калумб, сам таго не ведаючы, адкрыў Амерыку. Во! А ў нас у Вялікім княстве Літоўскім праз 6 гадоў пасля гэтай падзеі у 1498 годзе наш вялікі князь Александр Ягеллончык пацвердзіў наданне Лапеніцы сваім шляхцічам. Гэта Вацлаву, Александру і Яну. Ну, а кажуць, выслужыў Лапеніцу вялікі князю яшчэ дзед гэтых вось хлапцоў, якога звалі Івашка Прасталовіч. Во, а гэта, панове, гаворыць аб тым, што Лапеніца вельмі места старажытнае і дабротнае. Але гэтыя вось хлапцы доўга тут, панове, не кіравалі, бо ўжо у летапісных крыніцах праз 15 гадоў нейкіх там у 1513 годзе узгадваецца тут ужо новы гаспадар. Гэта такі быў Войцэх Янович Клочка. І вось гэты Клочка, паважаны, ён быў чалавек няпросты, і ён быў ахмістрам. О, ахмістр, ну, гэта, кажучы начай мовай, кіраўнік двара. Дык вось ахмістрам ён быў не абы ў каго, а ў жонкі Александра Ягеллончыка, у Алены Іванаўны. Мусіць, вось Алена Івановна і падаравала гэтую Лапеніцу вось Войцеху Клочку. Ну, за хорошую добрую службу на гэтым двары, значыцца. Ну, а Войцех Клочка быў такі хлапец спрытны. І ён як такі яму падаравала Алена гэтую, значыцца, Лапеніцу, ён узяў і перапісаў яе хутенька на сваю жонку. Ну, Войцех, відаць, ведаў, што жаночая ласка каралеўская, она можа быць такое, што сёння вось надвор'е, а заўтра дождж. Сёння дала, а заўтра адбярэ. А так, калі Алена Івановна скажа, што аддавай маю Лапеніцу назад, то Клочка ўжо будзе казаць, што, дык вы знаеце, я вам ужо аддам гэтую Лапеніцу. Гэта ўжо не моя, гэта ўжо маёй жонкі, а мы з ёй развяліся, она мяне і з хаты ўжо выгнала, ў хату не пускае. Сплю пад дубам, як той воўк. Ну вось, панове, жарты жартамі, а Войцех Клочка быў служака добры, служыў Алене Івановне вельмі добра, быў у пачоце. Дарэчы, яго сын вось, а Клочкі таксама быў ахмістрам. Ён ужо служыў, правда, пры другой каралеве, пры Боне Сфорц. Але вось у яго дзяцей не было, і на ім род Клочкаў і згас. Соловей
чужой стороне. Нету мамы, ни мамы, ни мамочки при мне. Тут далекой стороне. Ой, пойду я, ой, пойду я, ой, пойду я в долину шукать мамы могилу. Я долину, долиночку пройшла, я ей могилочку знайшла. Устане мама, устане мама, устане мама, не ляжи, мне работку покажи. Пасля тут уладарылі яшчэ трызны, скірмунты, ну а недзе вось у сярэдзіне 17 стагоддзя невядома якім чынам лапеніца трапляе ў рукі да знакамітага беларуска-шляхецкага роду Агінскіх. І вось у 1650-х годах вось тут у лапеніцы камандаваў парадам харунжы ваўкавыскі князь Ян Агінскі. Дык вось некаторыя гісторыкі кажуць, што вось гэты князь Ян Агінскі, ён быў здраднікам, што, маўляў, ён падчас вайны вось з Расіяй, якая пачалася ў 1654 годзе, перайшоў на бок рускага цара Алексея Михайловича, ну, бацькі Петра I. Значыцца, ну, праўда, праз год ён уцёк. Але вось другія гісторыкі кажуць, што ўсё было не так проста, панове, што калі падчас гэтай вайны ў 1655 годзе расійскія войскі захапілі Ваўкавыск, то тады ж патрапіў у палон і вось харунжы князь Ян Агінскі разам са сваімі хлапцамі ваўкавыскімі. Ну і каб захаваць жыццё сабе вось і сваім хлапцам, ён і пайшоў вось на такія хітрыкі, значыцца, на кампраміс такі, ну, быццам ён пераходзіць на расійскі бок, а пасля пры першай жа магчымасці ўзяў і ўцёк адтуль. І ўжо ў 1656 годзе ён ужо седзячы на кані шабляй рубіў ужо галовы захопнікаў. Кажуць, што рубіў так, як быццам капусту шынкаваў. Ян Агінскі, панове, гэта быў дзядзька вельмі такі баявы. Ён, дарэчы, пазней стаў гетманам Вялікага княства Літоўска, удзельнічаў у шматлікіх бітвах, сярод якіх і была гістарычная бітва з туркамі пад Венай, якая адбылася ў 1683 годзе. І ў гэтай бітве нашы продкі атрымалі бліскучую перамогу. І вось, панове, Ян Агінскі вярнуўся з гэтай бітвы на радзіму, значыцца, вось сюды, ў гэтыя мясціны. На той час, дарэчы, тут было дзве лапеніцы, а не адна. Вось гэта лапеніца сённяшняя, яна звалася калісьці Малая лапеніца. А побач тут у 3 кіламетрах была яшчэ і Вялікая лапеніца. У гэтай лапеніцы жылі сяляне, а ў Вялікай лапеніцы там быў двор Агінскіх, там стаяла іхняя хатка. І вось Ян Агінскі у гонар перамогі над туркамі і тое, што ён вось з гэтай бітвы жывы выйшаў, параіўшыся разам са сваёй жонкай Іанай з родай Нарушевічаў, вырашаюць, значыцца, даць 10 000 злотых на пабудову у Вялікай лапеніцы кляштара францысканцаў. Але вось, паважанае панства, будаваць касцёл гетман польны Ян Агінскі так і не распачаў у Вялікай лапеніцы, бо ён у тым жа годзе і памёр. Ну, а Вялікая лапеніца, а разам ёй і Малая лапеніца ўжо, па спадчыне перайшлі да ягонага сына, да Рыгора Агінскага. Рыгор Агінскі працягваў справу вось бацькі па будаўніцтве кляштара ў Вялікай лапеніцы. І ў 1690 годзе на месцы драўлянага старога касцёла распачалося будаўніцтва новага
цаглянага кляштара францысканцаў. І вось пад наглядам агінскіх будаўніцтва вялі самі манахі францысканцы. Але вось будаўніцтва, панове, оно ішло вельмі марудна. А справа была ўся ў тым, што вось па суседству з агінскімі жылі сапегі. І адносіны ў іх былі зусім не суседскія. Ну, скажем так, кветкі яны адзін другому не дарылі. А наадварот, рабілі адзін на другога наезды і тапталі, трушчылі ўсё, што пападалася пад руку. Дзе ж тут будзе вам будаўніцтва касцёла? Ну, а затым, панове, пачалася ўжо паўночная вайна. І тут, калі ўжо сапегі выступілі на баку шведаў, то агінскія, вядома, выступілі на баку рускіх. І зноў давай адзін у другога маёнткі паліць ды знішчаць. Ну, а пасля вайны ўжо эканамічная разруха, а там крызіс. Ну, і гэта ўся доўга будоўля ішла аж 102 гады. І толькі ў 1792 годзе быў пабудаваны касцёл у Вялікай Лапеніцы. Ну, а па 3 гады пасля таго, як касцёл у Вялікай Лапеніцы быў адчынены, адбыўся трэці падзел Рэчы Паспалітай. І вось пакуль нашы магнаты варагавалі адзін з другім, біліся ды вырашалі тут свае праблемы, гэта ўсё у сваю пользу скарысталі суседнія краіны – Аўстрыя, Прусія і Расія. І разрэзалі яны Рэч Паспалітую на кавалкі, падзяліўшы паміж сабою. І вось гэты кавалачак добрай урадлівай зямлі разам вось з хатамі і людзьмі дастаўся расійскай імперыі. Дык вось расказваю, што гэтыя манахі-францысканцы, якія жылі ў Вялікалапенінскім кляштары, яны былі вялікія патрыёты сваёй айчыны. Яны прымалі ўдзел ва ўсіх антырасійскіх паўстаннях. Яны змагаліся ў атрадах Тадзеуша Касцюшкі, а таксама яны падтрымалі паўстанне шляхецкае 1831 года. Ну і, канешне, у выніку гэта ўсяго рускі цар Мікалай I даў загад, каб Вялікалапенінскі кляштар зачыніць. Спачатку вось касцёл перадалі ваенным, а пазней ужо быў перададзены праваслаўнай царкве. Касцёл быў перададзены праваслаўнай царкве. Ну, але сам ён, архітэктурны выгляд меў цалкам каталіцкага храма. Ну і, канешне, быў дадзены загад, каб гэты касцёл прыняў выгляд праваслаўнай царквы. І на перабудову яго нават было выдзелена 3310 рублёў срэбрам. І вось былі разабраны усе каталіцкія гэтыя вежы, і, кажуць, з цэглы гэтай былі пастаўлены побач з касцёлам 2 дамы. Адзін для папа, другі для дзяка. А замест каталіцкіх прыгожанькіх вежак былі пастаўлены звычайныя цыбуліны. І вось для ўмацавання праваслаўнай веры вось на далучаных заходніх землях рускі цар Александр III Вялікалапенінскай царкве дорыць нават 1000-пудовы звон. Яго сюды прывозяць. Царква славілася на ўсю акругу. А калі білі ў гэты 1000-пудовы звон, то было чуваць нават у Ваўкавыску. І вось, паважаны, захаваліся нават фотаздымкі 30-х гадоў мінулага стагоддзя. І вось як яна выглядала тады. Праваслаўным храм быў да 1919 года. А ў 1919, калі заходняя Беларусь увайшла ў склад Польшчы, то царкву зноў перадалі каталікам, і тут быў касцёл. А ў 1939 годзе, калі пачалася Другая сусветная вайна, адбылося вось уз'яднанне ўсходняй і заходняй Беларусі. І касцёл зноў быў перададзены праваслаўным. Але ў яго ўжо хадзілі як праваслаўныя, так і каталікі. І храм прастаяў усю Другую сусветную вайну. І толькі ў 1960-х годах, калі пачаўся гэты атэістычны разгул, сюды ўвайшлі беснаватыя атэісты. Яны сказалі, што ў касцёле знаходзіцца трэшчына, якая пагражае жыццю людзей, і святыня была зачынена. Храм быў зачынены, але ён стаяў цэленькі. І вось у 1982 годзе Ваўкавыскі райком партыі даў загад знішчыць святыню. І храм разбілі да палавіны, накрылі шыферам, і там ставілі сельхозмашыны. А калі скончылася ўся гэтая атэістычная вакханалія, то вернікі звярнуліся ў розныя інстанцыі, каб аднавіць сваю святыню. Але ім адказалі, што лягчэй пабудаваць новую, чым аднавіць гэтую
так і стаіць вось гэтая святыня, напаўразбураная, нагадваючы нам з вамі аб велічы былой нашай краіны, Вялікага княства Літоўскага. Великолапенецкі храм з'яўляецца не толькі помнікам архітэктуры, гэта яшчэ і помнік гісторыі. Тут, у сутарэннях храма, знайшлі супакой дзяржаўныя дзеячы Вялікага княства Літоўскага з роду Агінскіх. Тут, у сутарэннях касцёла, пахаваны і Рыгор Агінскі, пра якога я вам ужо казаў. Ён меў вышэйшы ордэн Белага Арла і званне вялікага гетмана. Памёр Рыгор Агінскі ў Любліне, але ён завяшчаў, каб яго пахавалі на радзіме, на бацькаўшчыне, на Беларусі, у Вялікай Лапеніцы, у кляштары францысканцаў. А якія ксяндзы, панове, служылі ў гэтым велікалапенецкім касцёле. Канстантин Стапович, які друкаваўся пад псеўданімам Казімір Сваяк, наш беларускі паэт. А яшчэ доўгі час у гэтым велікалапенецкім касцёле служыў наш беларускі пісьменнік Вінцук Адважны. Гістарычная даведка. Вінцук Адважны. Сапраўднае імя Германович Езэп Станіславович. Нарадзіўся 4 сакавіка 1890 года ў Гальшанах. Беларускі пісьменнік. Пасля сканчэння Віленскай духоўнай семінарыі служыў ксяндзом. Казанні ў касцёле гаварыў па-беларуску, за што падвяргаўся ганенням з боку польскіх улад. У 1920 годзе арганізаваў беларускую школу. У 1924 годзе уступіў у ордэн Марыянаў і выкладаў у Друйскай гімназіі. З 1932 года выехаў у Харбін, Кітай, дырэктар гімназіі. У 1936 вярнуўся ў Вільню і кіраваў беларускім студэнцкім інтэрнатам. Пасля зноў паехаў у Кітай і арганізаваў дапамогу беспрытульным і бедным дзецям. У 1948 годзе быў арыштаваны кітайскімі камуністамі і перададзены савецкім уладам. На свабоду выйшаў пасля смерці Сталіна і выехаў у Польшчу, затым у Італію і Англію. У эміграцыі выйшлі яго кнігі «Князь і лапаць», «Байкі і вершы», «Кітай, Сібір, Масква». Памёр у Лондоне 26 снежня 1978 года. Неаднойчы, паважанае панства, вось праз гэтую брамку праходзіў і Езэп Германович. Бальшавікамі ён быў абвінавачаны ва ўсім. Яны яго абвінавачвалі ў стварэнні ваенна-турыстычнага гуртка. Яны яго абвінавачвалі ў шпіёнстве на карысць Ватыкана. Яго таксама абвінавачвалі ў супрацоўніцтве з замежнай буржуазіяй. Ну і, канешне, абвінавацілі яго і ў агітацыі супраць Савецкага Саюза. Ён атрымаў 25 гадоў лагероў. І вось гэтае жыццё лагерны напісаў у сваёй кнізе «Кітай, Сібір, Масква». Лёс у Вінцука Адважнага быў цяжкі, складаны,
як і ў гэтага вялікага лапенецкага касцёла. Калі вы, панове, набылі сабе мабільны тэлефон і вагаецеся, да якой кампаніі вам лепш падключыцца, падключайтесь да кампаніі МТС. З кампаніяй МТС вы будзеце на сувязі і ў лесе, і ў полі. Гісторыя вёскі Лапеніцы, паважаны, яна вялікая і цікавая. Вось напрыканцы 18 стагоддзя уладарамі Лапеніцы сталі шляхцічы булгарыны. Ну і на пачатку 19 стагоддзя на вялікай Лапеніцы на двары Агінскіх будуецца палац у класічным стылі. Некаторыя гісторыкі сцвярджаюць, што палац булгарыных у вялікай Лапеніцы ён быў галоўнай рэзідэнцыяй шляхцічаў булгарыных. Булгарыны былі патрыёты сваёй бацькаўшчыны, і яны, як і манахі-францысканцы, удзельнічалі ва ўсіх антырасійскіх паўстаннях. У 1863 годзе булгарыны сталі пад штандары Кастуся Каліноўскага, і за гэта Лапеніца ў іх была канфіскавана. Ад палаца шляхцічаў булгарыных у Лапеніцы нічого не захавалася. І наогул адзінае, што нагадвае у Лапеніцы аб шляхцічах булгарынах, гэта на вясковых могілках вось гэты помнік з надпісам «Спыніся, прахожы, побач, што за чалавек тут ляжыць? Дзень за днём, час за часам, жыццё хутка бяжыць, што сёння яму ўчыніш, тое заўтра цябе чакае. Скажы вечны пакой гэтаму чалавеку». Канфіскаваную у булгарных Лапеніцу набыў генерал рускай арміі, гэты, як яго, Давід Юзефович. Давід Юзефович, ён быў паходжання татарскага, а жонка ў яго была з Дагестана, Марыя Кандурова. І вось тут у Лапеніцы у іх нарадзілася 8 дзетак, 4 дачушкі і 4 сыночкі. Сыны ўсе як адзін сталі як і бацька ваеннымі. Якуб Давідавіч Юзефович, ён падчас Першай сусветнай вайны быў начальнік штаба дзікай дывізіі. Ну, а дачушкі, усе замуж выйшлі, ну, вядома, за ваенных. Перад рэвалюцыяй 17-го года тут жылі две сястры з роду Юзефовічаў, гэта Соф'я і Гелена. Ну і калі сюды ішлі бальшавікі, то Соф'я з Геленай выехалі ў Парыж. А калі Лапеніца ўвайшла ў склад Польшчы, то яны вярнуліся назад на сваю радзіму і жылі ў Лапеніцы. Ну, а вось перад самай другой сусветнай вайною у Лапеніцы жыла ўжо іхняя пляменніца са сваім мужам, Казімірам Міллерам. Ну і калі пачалася другая сусветная вайна, то Міллера забралі на вайну, жонка паехала за ім, і больш аб родзе Юзефовічаў тут ніхто не чуў. Ну што ж, панове, да пабачэння, поспехаў вам і всього самага найлепшага. Ну і, як кажуць, у гэтых мясцінах няхай вас Бог доляй і шчасцем спаткае і дасць вам усяго таго, чаго вы самі сабе замысляеце. Да пабачэння!